вырашыў правесці гэты час у нашай бібліятэцы у рамках творчай сустрэчы «Творы і творцы». Нагадаю, што гэта літаратурна-грамадская акцыя «Творы і творцы» – гэта сумесны праект Галоўнай бібліятэкі і Саюза пісьменнікаў Гродзенскага аддзялення. Пачалася ў гэтым годзе, і на працягу года праходзілі сустрэчы з гродзенскімі паэтамі і празаікамі. Сённяшні наш госць – это ганаровы і шановны, конечно, для нашай бібліятэкі чалавек. Это сябра нашей библиотеки Людмила Антоновна Кевич. Я хочу от себя сказать, видите что для нас, для библиотекаров, когда Людмила Антоновна присутствует на каких-то мероприятиях, где она их организовывает, где выступает каким-то координатором, то я особисто адчуваю себе спокойно. Бо ведаю, што ўсё гэта пройдзе вельмі злажана і добра. Вы для мяне з'яўляецеся некім таким настаўнікам, які не указывае на памылкі, але ж я іх заўважаю. Поэтому я вельмі рада сёння бачыць вас. Але такую больш афіцыйную частку, как назваць ваши регалии и представить, я бы хотела непосредственно передать слово Дмитрию Николаевичу, и он больше подробязно расскажет, напомнить про нашу акцию и вас представить больше официально. Дякую, Жанна Петровна. Шановні сябри, я нават і не ведаў, што такой цудоўнай беларускай мовай валодае Жанна Петровна на працягу ўсіх гэтых нашых сустрэч, якія рэгулярна адбываюцца ў межах сумеснай акцыі Гродзенскай абласной навуковай бібліятэкі імя Карскага і Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі. У нас праходзілі сустрэчы з рознымі майстрамі мастацкага слова. Галоўная мэта гэтага мерапрыемства, удзельнікамі якога зараз з'яўляемся ўсе мы з вами, гэта наблізіць сучаснага чытача, нашага земляка, чалавека, які цікавіцца літаратурай, сучаснай літаратурай, мясцовай літаратурай і пераканаць гэтага чалавека ў тым, што і ў нас на гарадзенскай зямлі таксама ёсць таленавітыя творцы з таким солидным творчым сваім багажом, вартыя для таго, каб гэтай творчасцю цікавіцца, вартыя таго, каб кнігі яго карысталіся попытам на паліцах і ў кнігарнях, і ў бібліятэках нашага рэгіёну. І вось такая акцыя, яна прызвана пазнаёміць чытача і творцу, адных выхадцаў з адной гарадзенскай зямлі. І сёння, конечно, я таксама вельмі хвалююся, таму што сёння у нас удзельнік акцыі «Творы і творцы» незвычайны. Гэта чалавек, які для мяне у маім лёсе і чалавечым, і творчым адыгрывае такую вельмі важную ролю, вельмі, просто немагчыма гэта апісаць словамі, што значыць для мяне сённяшні наш госць. Гэта чалавек, якога я люблю, чалавек, якога я паважаю, чалавек, у якога я нашмат чаму вучуся, і нават пабаиваюся крыху, таму што гэта мой кіраўнік. І я вельмі б хацеў, каб сённяшняя наша размова адбылася ў такой атмасферы сямейнай цеплыні. І калі будуць гучаць нейкія пытанні, мы з задавальненнем, я спадзяюся, Людмила Антоновна адкажа на гэтае пытанне. Калі у вас вызовуць нейкія пачуцці, выклікаюць пачутыя вершы, пачутыя творы, пачутыя словы нашай госці, я вельмі быў бы удзячны, каб прагучалі апладысменты. Таму што ўсё-таки мы з вами сабраліся вакол мастацтва. А дзе мастацтва, там эмоцыі, там рэфлексіі, там апладысменты. Я бы таксама папрасіў яшчэ ва ўсіх таксама удзельнічаць у гэтай размове актыўна. У нас прадстаўнікі розных
узростаў сёння прыйшлі. Можна пацікавіцца у госці аб творчасці, аб яе творчых здабытках, аб працы Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі, таму што сёння наша гераіня гэта не толькі вядомая у Беларусі паэтэса, празаік, перакладчык, публіцыст, аўтар шматлікіх кніг, аўтар шматлікіх публікацый на старонках калектыўных зборнікаў, альманахаў, на старонках літаратурных выданняў, перыядычных, якія выдаюцца ў Беларусі, і нават ужо за мяжой. Сустракайце, калі ласка, Людмила Кевич, Людмила Антоновна Кевич. Я хочу попросить у вас, чтобы я так само мог вам задавать питання. И наша муторка такая была у таким выгляде организованным больш-менш. Але калі вы супраць, то мы можем обойстися и вашим монологом, Людмила Антоновна. Питання я подрихтовал. Извините, будут люди подходить и размаўляць. Ну что, пачну з таго, што спытаюся, хто-небудзь калі-небудзь чытаў мае творы, ведае, што ёсць на Гарадзеншчыне, Беларусі такая пісьменніца Людмила Кевич. Так, не ўсе, конечно. І так трэба было, так павінна быць, і так заўсёды бывае. А дзеля гэтага мы збіраемся з чытачамі, сустракаемся, каб пазнаёміцца з нашай творчасцю, каб людзі не думалі, што чытаць замежныя дэтэктывы цікавей тым, чым дэтэктывы нашых гродзенскіх пісьменнікаў, якія таксама іх пішуць, або жаночыя раманы, а тым больш паэзію, таму што ў нашым Саюзе пісьменнікаў абласным вельмі шмат паэтаў, найбольш паэтаў. Празаікаў менш, публіцыстаў менш, дзіцячых пісьменнікаў недахоп, просто вам скажу, а вось паэтаў вельмі шмат. Ну, пачну з таго, што нарадзілася я і вырасла ў гарадскім пасёлку Краснасельскім, у Гродзенскай вобласці, Ваўкавыскага раёна, от у 10 кіламетрах ад старажытнага горада Ваўкавыска. Там жылі мае бацькі і сваякі, і там уже нікога не засталося, толькі магілкі маіх родных і блізкіх, якія я наведваю 2-3 разы на год. А сама жыву тут, у Гародні. Жыву з 20 гадоў, так што ўжо вельмі шмат. Таму што пасля заканчэння музычнага каледжа, які я закончыла маладзечна, каледж імя Агінскага музычны, мяне накіравалі працаваць, я вельмі хацела да хаты, і мяне накіравалі там у хату, Ваўкавыск. Там я прапрацавала ўсяго 1 год, а тады дзяцьмачам, я зашла замуж, пераехалі з Гродна. І я уладкавалася на работу каледж мастацтва наш, знакаміты каледж мастацтва. Я там і прапрацавала да тае пары, пакуль не перайшла ўжо старшынёю Саюза пісьменнікаў Беларусі, нашага абласного. І тут уже вось у снежні будзе 5 снежня 13 гадоў, як я узначальваю наше абласное аддзяленне. Першую кніжачку сваю я выпустила в 96 годзе. Называется она «По музычных законах». Выпустила я ее в Ваўкавыскай друкарні. И допомог мне в этом генеральный директор Ваўкавыск строит материалы, Данешчик Юрий Евгеньевич Тады. Вот. Тут верши на белорусской мове, шмат вершаў прысвечаны музыцы, я лічу найпрыгажэйшаму мастацтву ў свеце, потому что музыка — это мое жыццё, это моя першая муза ў жыцці, а паэзія — это моя другая муза в жыцці. Две гэтыя музы мяне апекуюць. Две дамінанты майго лёсу. Потым я написала, у 14 годзе выйшла аповесць «Дамінанты лёсу». Якраз гэта тыя две дамінанты. Гэта аўтабіяграфічная аповесць для падлеткаў, для дарослых, для настаўнікаў, для мамаў. Шмат цікавага там вы пра мяне даведаецеся і наогул пра жыццё ў тыя 70-е гады.
Потом я выпустила книжечку «Зеленая рутвица». «Зеленая рутвица» больше уже не про кахание, не про поэзию, не про родную землю. Это больше философская лирика. Я подросла, я стала писать коротейшие верши. Там уж ранее я писала по 12 куплетов, там размах у меня был. А теперь уже 3, 4, 5 ступочков. Я научилась укладать свои думки у больше стислые такие межи. За эту книжечку меня приняли в Союз письменников. И я вошла в той союз, про який так марила, і навіть не могла навіть, які створили Шевченка, Купала Кубколас, які вони так само були. І для мене це було саме просто вершиня досягнення. І я стараюся себе тримати марку, як кажуть, ось як нікому ніколи не подвести у своей творчости, стараюся. Потім я випустила книжечку «На березі Білої раки». «На березі Білої раки». Я називаю свою речечку Рось, яка протікає по Луковищині, іменно там, де Рось, поселок, і там, де Красносельський. Я з маленства в ній купалася з братиками, со своїми сябрами. І все, що відбувалося вздовж, и там Красносельский наш поселок, я уклала в эту книжечку. Я присвятила своякам эту книжку и думала, что она будет такая у меня так промежковая. Первые свояки – это про моих родных и близких, маме, тату, брата, такие як бы присвячения. А другая – своякам, які живуть в Мінській області, это уже свояки мужа. Чим відрізняється ця книжечка від усіх остальних? Тим, що я вперше сюди написала, уклала маленькі оповіданки. Вот я вже почала писати маленькі оповіданки, розумієте? Вот я покажу, які вони коротенькі. Вони ось такі коротенькі бувають. Вот всього на полторы стороночки, а то и на половинку стороночки. Я все это вам прочитаю, просто хотенько расскажу. Потом у меня возникла задумка написать книжку, верши. Я писала, оценцовывала свои относины до Бога, до свету этого, до всего того, что отбывается со мной, с людьми, по чьей воле. Я копалась в себе, копалась внутри. И запасилась у меня довольно вершиков на религийную тему. Тому я видала вот такую книжечку в Минску в видавецтве про Христа «Ключи от неба», где вклала свои думки про Бога, вот, свои относины. Так, наступна книжечка в 8-му годі вийшла, це непереможний колір охри, і вона вийшла, бачите, так само, кожна книжечка моя має некую отметинку. Вы зауважили? Вот эта книжка вышла в библиотеке Союза письменников Беларуси. Значок Союза письменников выдавали, и до этой поры Союз письменников Беларуси, когда в 2005 году переутворился у такий вигляд, як сьогодні має, заснували свою библиотеку свою. И там туди потрапляють не все, конечно, а только те, кто годный. Так мне неколи сказали, коли брали мои верши и выпустили вот такую книжечку в Союзе письменников. Ну, тут шмат вершев и про все на свете, и про родимых, про кахание, и тема поэта, поэзии, короче, я не ведаю, какой только темы я там. Космоса у меня нема только темы. Вот ненавидно космоса, а так я не люблю этого и не пишу про это. Вот. Ну и остальные все книжечки, самая в 16-м году знаковая книжка, яка вышла, это «Рай для одиноты». Тут 570 сторонок поэзии, разумеете, 570 сторонок. Она вельми добре укладена. Тут прадмову написал наш науковец Руслан Константинович Козловский з університету, і який дослідував мою творчість. Тут поеми мої, всі 4 поеми. Тут кожен розділ, а їх аж 11,
вот, адасабляецца адзін ад другога вельмі цікавымі такімі, яны называюцца непрыгожымі словамі, шмуцы нечаму у графіцы, графічнымі картинками. Вот, например, непераможны колер охры, з яго я взяла некалькі вершаў по теме сюды. Вось один и вось другі шмуц. І так, вот их таких 11 штук, тут нават болей, якія адзін ад другога раздзелы. Ну, чаму, вы можете запытаць, я назвала книжку «Рай для адзіноты». Справа ў тым, што я лічу, што паэзія – гэта сапраўдны рай, калі ты туды акунаешься. А каб акунуцца ў гэты рай, у нашым свеце вельмі мала часу, разумеется, пабыць аднаму. І вот калі у мяне надыходзіць такая душевная адзінота, і нават фізічна, калі все з'язджаюць з хаты, калі я нікому не патрэбна, мне ніхто не патрэбны, я акунаюся цалкам у такую адзіноту сваю, вот тады для мяне гэта рай. І я тады пишу вершы, бясконца пишу. Разумеется, вот я теперь хварэла 2 тыдні, я написала 30 вершаў, апавядання написала и песню. Вот за бессонные гэтыя ночи. Как не просто вот хварэць, разумеется, может там и долго не выздоравливать. Карацей кажучы, вось гэта кніжка. Ну, а зараз, ну, яшчэ я хочу сказать, что у меня есть дзіцячыя книжечки, я шмат пишу, так само для детей. И у меня есть книжечка «Фиолетовый дракоша», где вершики и апавяданькі маленькие для детей на русской и белорусской мове. Тут я колеся пальчики лечила, так само хорошая книжечка, вельмі с такие апавяданькі с картинками хорошими. И яшчэ у меня в этом году, вот літаральна 10 мая вышла яшчэ одна дзіцячая книжечка «Игрушки для Валюшки». Эту книжечку я присвятила своей унучачцы, якой исполнилася 18 гадоў. А я писала ёй гэтыя вершыкі па яе просьбе, калі ёй было 3-4 гадочкі. Яна вельмі любила вот гэтыя цацкі мягкие. Она приносила мне якую-нибудь цацку и казала: «Напиши, Валюшка, про это». И я ей писала. И до 18-годия вырашила вот скласти. Вот это моя маленькая Валюшка, для якой мы писали сярод своих цацков. Чаму на русской мове? Потому что они тогда были так складены, разумеется, вельмі давно. И вот и такие вершики про розные мягкие цацки с картинками. Вот, бачите? Вот, так что пишу. Так, загадки так само все. Ну, зараз я почитаю вам свои верши. Да. Ну, и прежде всего хочу сказать, что у моей творчести наибольшее место займают верши, присвяченные родине, малой и великой и каханию. Ну, это зразумела, это, напевно, кожного поэта. Не ведаю, як родима, но кахання это во всех зразумела. И я вам прочитаю верши вот так, как я пишу про родину. Не так вот лозунгово, плакатно и так патриотично, так вот трибунно. Нет, я пишу мягкие, лиричные верши, які пропускаю про свою жаночую душу. И начну я с верша «Маленькая родима». Моя маленькая родима, по ланцужках твоих дорог я столькі ботиков сходила, без ашуканстваў и тревог. Ах, як цябе мне не хапала на тых спякотных островах, хоть океан шептал ласкаво мне про каханне по ночах, хоть легкий ветрик думки гушкаў, яны упартыя усё ж ляцелі стомленою птушкой у край, где снег, у край, где дождь. Моя маленькая родима, заўсёды сэрцам я с тобой, и ни одно з сусветных диваў не затуманить вобраз твой. Наприклад, однойчы я написала такі верш, які, я лічу, так само, это патріотичний верш. Называется он «Счастье».
Не припадайце да зямлі вясной, калі яна цяжарная жытамі, і льном блакітным, белымі садамі. Не припадайце да зямлі вясной, не припадайце да зямлі зімой, калі яна ў халодныя сумёты схавае ўсе адвечныя турботы. Не припадайце да зямлі зімой, не припадайце восеньскай парой, яна ж у восень нібы парадзіха, пародыць справы, стане лёгкай, ціхай. Не припадайце восеньскай парой, і толькі летам можаце прыпасці дыван квяцісты, цёплы і прыгожы. Прыняўшы боль, яна вам дапаможа, і вы адчуеце, якое гэта шчасце нарэшце да зямлі сваёй прыпасці. Да такіх вершаў пра радзіму, малую даліну я адношу вершы, якія прысвячаю нашаму гораду Гродна. Паслухайце. Гродна, я ўрасла ў твае завулачкі, у бульвары, плошчы і сады, адкушу будзённай крохкай булачкі і бягу праз іх цераз гады. Тут за што паглядам не зачэпішся, у напеўны просіцца радок. Тут жыву здалён, і сэрца цешыцца, што маёй тут творчасці выток. Тут прабегла маладосці станцыю, дзе надзеі, воля, інстытут, дзе каханне белай вакацыі бласлаўляла кожны мой маршрут. Тут брыду між сталасці прыпынкамі, праца, дзеці, дом, сябры, сям'я, шчырымі памкненнямі ды ўчынкамі тут і застануся, пэўна, я. А пакуль што галубамі белымі успаміны пырхаюць з-пад ног, ды ўнукі ягадамі спелымі коцяцца ў жыццё цераз парог. А пакуль бягу па родных вулачках, горад мой, які ж ты малады, тут сваю абгрызаную булачку раскрышу я птушкам без жальбы. Яшчэ адзін верш, вельмі такі светлы, узнёслы, таму што ў мяне быў такі настрой. Я падумала пра тое, што вельмі хутка я пайду на пенсію. І напісаўся такі верш, і буду вольна, мне будзе шмат часу пісаць вершаў. Упершыню па вуліцы лясновай іду, а не лячу на стрымгалоў, і вуліца моя здаецца новай у квецені каштанаў і садоў. Упершыню ацэньваю нанова цвяроза каштоўнасць чалавечага быцця. Во мне апафеозна, грандыёзна гучаць матывы першаадкрыцця. Сады, будынкі, лавачкі і скверы зусім як на англійскай авеню. Не даючы вачам уласнай веры, я адкрываю вас упершыню. Перабіраю сонечныя блікі, што пад нагамі арфаю дрыжаць. Ах, у жанчын ужо не твары, лікі, як быццам іх збавіцеля вражаць. О, колькі тут абцасікаў з-пад шасана. Цяпер канец мільганню і нудьбе. Асанна, моя вуліца, асанна, я толькі сёння ўбачыла цябе. Яшчэ я прачытаю вам адзін верш, які я хацела прачытаць. Но ён пра каханне ўжо будзе. Будзем так, чаргаваць, добра, каб не было сумна. Вот верш называецца «Ты пакліч». Убярэцца сад у кветень пышную і захіліць цэлы свет вясной. Узаўюся ластаўкай увішнаю, палячу навабны голас твой, цераз ночы жалю невыносныя, цераз дні самоты векавой, вечарамі, раніцамі роснымі, палячу навабны голас твой. Будуць пераймаць вятры сустрэчныя, наўздагон злаваць, вяртаць, пастой. Што перасцярогі мне спрадвечныя, палячу навабны голас твой, на пагібель, на заўгодна стратную долю, на
Пакут зямных сувой, ты пакліч і ластаўкай крылатаю палячу на вабны голас твой. Яшчэ адзін верш пра каханне, які я заўсёды разам з вершамі сваіх некаторых калег прыводжу маладым, калі яны прыходзяць на кансультацыі да нас, прыносяць свае вершы і просяць, ці трэба мне далей працягваць пісаць з такім пытаннем, ці не трэба. Ну і вершы пра каханне у іх заўсёды вельмі прымітыўныя, на кшталт таго, што я цябе пакахаў, я табе патэлефанаваў, а ты маўчыш і не адказваеш, або наадварот, ад жанчыны да мужчыны, вот такія ўсё. Далее. Мой верш называецца «Кошык зорак», і ў ім ніводнага слова няма «Я цябе люблю», ці пра каханне зноў. Ну і гэты верш пра каханне. Послухайце. Кошык зорак. Я ад зорнага святла да цябе праз лес ішла. Поўны кошык з белых зорак аднаму табе нясла. Пераблытаў нешта лёс на шляху маёй душы, і вачэй тваіх мароз тыя зоркі патушыў. Я вяртаюся адна праз кашлаты лес густы да нябеснага радна, толькі кошык пусты. Конечно. Ну, яшчэ я хочу прачытаць верш пра каханне, які мне, калі я нават яго не прачытаю, то Дмітрий Николаевич нагадае. Гэты верш я заўсёды чытаю, калі прысутнічае больш моладзевая такая аўдыторыя. І сапраўды ён вельмі цікава узнік, так як і ў гэтым годзе доўга не было снегу, а ў студзені выпала шмат снегу. І ў нядзельку раніца я устала, падышла да акна, так вось разгарнула занавеску, а там столькі снегу нападала. І пад акном нехта напісаў: «Дорогая, дай мне шанс». Ну і ўсё, для паэта гэта тэма. І я, пакуль не напісала верш, я хадзіла з аднаго акна да другога, і я напісала гэты верш «Ліст на снезе». Ах, які бліскучы глянец налила за ноч зима. Дорогая, дай мне шанец, под моим окном роман на блескучем белом снезе написал не ты, не мне, але ў студзеньскай імпрэзе, хай іх шчасце не міне. Ва ўяўленні мора версій, так і цягне да акна, на якім жыве па версе тая любая адна. Пэўна, хлопец вінаваты, калі холад на дварэ, не пускае дзеўка ў хату і мабільнік не бярэ. Не схацела нават выйсці, не памог ні крык, ні свіст. Ды знайшоў хлапчына выйсце, напісаў каханы ліст. І хоць сэрца б'е трывогу, быцем разам, нездарма белым аркушам дарогу сёння выслала зіма. Я прысвячаю мала вершаў, акрамя толькі сваіх сяброў, на усялякія дні нараджэння, сябрам сваіх сяброў, усе да мяне звяртаюцца. Но гэта, я лічу, проста забаўлянкі, у якіх ўсё-такі адточваецца нейкае мастацтва. І часам з'яўляецца вельмі слушная думачка. Але вось вершы Максіму Богдановичу, а у мяне ёсць прысвечаныя, ёсць цёрцы, цэлая паэма «Запалівачну маці», ёсць Элізе Ажэшцы прысвечаныя вершы, ёсць Пушлянам. Это там мы былі неаднойчы на радзіме, у сядзібе Францішка Багушевіча. І гэтак далей. Ну, а ёсць вершы з такім крышачку іроніяй, гумарам, якія ўзнікаюць, ну, нават пасля вот таких вот імпрэзаў. А я хацела знайсці тут верш адзін, які называецца, які я напісала вот так вот, у мяне былі
была такая сустрэча ў школе нейкай, і мне там задавалі шмат пытанняў розных, разумееце? І я прийшла до хати, я нечто там розказувала, так як треба, правильно. Потім прийшла до хати і написала такий вірш. «Небезпечне багаття» називається. Я його так назвала. На вечарині юная поетка мене спитала, по якій причині жанчини ходять у поетах редко, мо більш талановиті мужчини, жанчини-композитори здаренні. Ці сапраўды такая наша доля – сядзець на кухні ды варыць варэнне, або дзяцей люляць пры полі. Я адказала, правильно і гладка, каб задаволіць школьнае паняцце, падумаўшы, цудоўная дзіцятка, ты маеш небяспечнае багацце, ты будзеш з ім прыгожай і няшчаснай, балюча падаць і лятаць высока, свой кожны верш звяраць жыццём уласным, сярод сяброў быць вельмі адзінокай. Ніколі до конца не зразумелай, ніколі до конца не дакаханай, здавацца вольнай, незалежнай, смелай, магутнай сілай слова апантанай. А што датычыцца мужчын, на гэта ёсць логіка жалезная ў народзе. Калі жанчыны кінуцца ў паэты, хто ж талентаў мужчын на свет народзіць? У «Зеленой лутницы» такий верш. Ну и я хочу еще вот с этой книжечки почитать вам верши, які я присвячаю музыцы. По-перше, у ёй ёсць эпіграф такі: музыка, табе казалі дзякуй, называли адзінай каханай, весяліліся з табой і плакалі, ткалі дываны перабіраныя. Музыка, цябе усюды чулі, у рытме вуліц, пошуме бяроз, толькі аднаго не спамянулі. Ты мой лёс. Вось гэта эпіграф да гэтай кніжачкі. І гэтай кніжцы найбольш пашанцавала ў тым плане, што палова хіба гэтых вершаў сталі песнямі. Нашы кампазітары, як гродзенскія, так і мінскія, і з Віцебску, і Скарэвіч напісалі песні, музыку на мае песні. Ну, наприклад, прочитаю вам особливо перший такий вірш. «Ручная музыка». Тройчу написали Виктор Войтик, Марк Коп, Геннадий Левич. 3 песни музыки існують. Стою на березе высоким днем она. Плыве вода зеленоватой стужкой. Стяжинка кожная тут мне знайомая. На хвалі думки осядаюць птушками. Стою і слухаю. На берег плещуцца вякі мінулыя і чарада падзей. Ад белых русічаў ты мне ўсцешніца, рака натхнення і выток маіх надзей. Чарпаю бережна рачную музыку, праз пальцы просіцца, в далонях цесна ёй. Домоў спяшаюся, сцяжынкай вузенькай, нясу мелодию, что станет песней. Вот такие верши. Я живу по музычных законах. Развіццё, кульмінацыя, спад. То хістання ў бакі на паўтонах, то шчаслівых кадэнцый каскад. У жыццёвай маёй партытуры нечаканасці хоць адбаўляй. Са знаёмай рытмічнай фігуры раптам вып'есім копы страла, затрымае імгненне фермата, не пройдzi мимо хоть хараства и напомнит диезные траты, небяспечность моего родства. Я живу по музычных законах, где блескучих пассажаў взлет, где у канве непорушных канонов усё больше недоверливых нот. Ну, а вот мы говорили про кохание, отца сам за отца, спиарборы, песня лунная, романс, рэп, висковая симфония. Это все стали песнями, и их выконывают. Вот. Ну и почитаю еще вот с этой самой великой книжки. Правда, я ранее говорила новые верши, але за эти 2 года
что вышла вот у 16-м годзе моя книжка «Рай для адзіноты», я уже написала яшчэ каля 100 вершаў. Так что, можа быць, яшчэ хутка новая книжка. Цяпер я ведаю, чаму такая роспач ва ўсім свеце. Жыццё разбэрсвае не вецер, а той паверыла каму. Цяпер я ведаю ітог маёй журбы амаль смяротнай. Прадбачыў кожны хісткі крок і лёсу рукапіс гаротны. Цяпер я ведаю, адкуль моя нясцерпная самота сасновай смолкаю сцяку, ці адгучу за нотай нота. І не заўважыць свет сляпы, калі я знікну незваротна. Брак усяго адной капы ў жыццёвым стозе неістотна. Цяпер я ведаю, куды душа самотная ўзляцела. На мне балючыя сляды, на небе зорка замерцела. А вот зусім іншы настрой, спадарожнік. Ну што ты можаш мне прапанаваць? Мой добры, выпадковы спадарожнік, калі я ўжо даўно як падарожнік, уздоўж дарогі лёсавай трава. Навошта мяне клічаш і куды? Мой добры спадарожнік выпадковы, калі я ўжо даўно не веру словам, што ловяць душы нібы не вады. Твой позірк зацікаўлены па мне, нібы пражэктар сярод цемны шнарыць, да высвятляе адно шнары. Іх нават новы час не праглыне. Я позірк твой дапытлівы лаўлю, адпрэчаны не быў, відаць, ніколі, і разглядаю нешта там на столі, чым на камлі намеры ўсе рублю. Бо што ты можаш мне прапанаваць у гэтым раскатурханым вагоне, калі мы ўжо па-за мяжой агоніі, а завтра нам на досвідку ўставаць. Гэта вот такія, вы ведаеце. О, Беларусь моя, рай для вачэй, зорныя колеры ціхіх начэй, ранак вясёлкавы, сонечны дзень, сэрцы адкрытыя добрых людзей. О, Беларусь моя, родны мой кут, шчасце, што я нарадзілася тут, дзе васильковае неба вуаль, светлы як мара, рамонкавы баль, дзе разняволены думкі і сны, белыя крылы, буслоў і вясны, дзе векавечныя сосны і сум, дзе я свой крыж без вагання ўнясу. Тут, па-над днёманым родны мой дом, дзе п'ю любоў і каханне над бом. Тут моя мова мілей і званчэй. О, Беларусь моя, рай для вачэй. Сёння я на рынок забягу, там, дзе прадаюцца на рагу васілёчкі ў гэтую пару. Я іх сінякрылых набяру, па лугах рассыплю, па палях і радзіла ў клетках матылях, ахіне абдымкамі мяне, нібы ў сінім васільковым сне. Заблішчаць у росах мурагі, і буслы зляцяцца на стагі, і сагрэе сонейка зямлю, тую, што шаную і люблю. Беларусь, мой васильковы край, за любоў мяне не пакарай. Хай плывуць палёваныя вянкі, праз вякі, валошкі, васількі. Верш, які я напісала па карціне Дмітрія Івановскага «Бацька перад крыжам». Там такі вялікі крыж, і на тым баку стаіць бацька мастака, і як бы моліцца, і праз крыж праглядаецца. Вельмі магутная карціна, і яна мяне навяла на такі верш перад крыжам. Калі на сэрца цісне груз жыццёвы, калі душа, як на лязе нажаць, калі гаючых не хапае слова, тады іду да Богава крыжа. Свядома кленчу пред святым распяццем і горача Збавіцеля прашу прабачыць і яшчэ раз дараваць мне за ўсё, што на запасе і нашу. Стаю, малюся, і перад вачыма гады ляцяць, быў вырай жураўлі,
А я прожил век у своей айчыны и не цураўся родной земли. А что я апроч працы бачу, зведал? Не, я тебе не скарджуся, мой Бог. Хапала мне и радостяў, и бедаў, вялікіх стратаў, дробных перамог. Усё зрабіў, здаецца, для радзімы. Дом збудаваў и посадил садок, дзяцей узгадаваў. Дык дай магчымасць пацешыцца, пажыць яшчэ гадок. Напэўна, болей мне, чым іншым, трэба. Из-за таго шчыміць моя душа, імкне бясконцы з велічнага неба на адваротны бок твайго крыжа. Мой Боже, ты адкрыў мне столькі ісцін, а гэтае усведамленне звыш. З якога боку ты б не станавіўся, заўжды перад табою будзе крыж. Я не стала ни горшей, ни лепшей. Я такая, як ёсць, як была. Укладу думку слушную ў вершик, і як быццам крыло набыла. З тым крылом хай адны, але вольным. Мне не страшно в облокі ўзлятаць. Паталяць алгарытмам адвольным, па краіне натхнення блукаць, і з надхмарных вышыняў здалёку разумець нават там, над зямлёй, што няма прыгажэй сінявокай васильковай радзімы маёй. Плешча золотом зоркавы россып, аздабляе нябёсаў канву, ды мілей мне мядовыя росы, што маёвую славі з траву. І дзяцінства майго белы кужа, што на лузе бацькоўскім сцялю, і растай на кляновыя ружы, што запалага лісця раблю. На адлегласці бачыцца болей, і празорліва сэрца пяе. Можа, больш недзе хлеба і волі мне патрэбны выключна свае.